Пазапраўных паляўнічых дапамагаюць выявіць рэйды, якія леснікі сумесна з міліцыяй праводзяць штодзень. Зараз палююць у асноўным на дзікоў, ласёў і казуль. Адзін з прыкладаў. На днях у Гомельскім раёне была затрымана група браканьераў, якая складалася з 5 чалавек. Ляснічы калінінскага лясгаса абыходзіў свае ўладанні, пачуў стрэлы і кінуўся да места здарэння. Калі падышоў, пазапраўныя паляўнічыя ўжо зніклі. На месцы засталіся толькі сляды крыві і аўтамабільных шын. Апошнія і вывели ляснічага да дома браканьераў, пасля чаго ён выклікаў міліцыю. В сарае обнаружили 3 туши кабанов. Милиция установила, так скажем, всех участников охоты. Они дали признательные показания. Сейчас на 2 возбуждено уголовное дело по факту незаконной добычи 3 кабанов. И на 3 мы составили административные материалы. Ёсць браканьеры, якія страляюць па зверу з аўтамабіля падчас руху. З трасы дзікоў у зімовым лесе добра відаць. Дзеянне адбываецца так. Рухаюцца 2 аўтамабілі. Стрэл адбываецца з першага аўто, а забітую жывёлу падбіраюць людзі, якія едуць на другой машыне. Так факт браканьерства даказаць больш складана. Калі нават аўто, у якім ужо знаходзіцца туша дзіка, спыняць міліцыянеры, заўсёды можна сказаць, што жывёлу проста знайшлі на дарозе. Эти все уловки, если можно так сказать, знают и работники лесной охраны, и, соответственно, несут и в рейдовых мероприятиях совместно с милицией, совместно с Государственной инспекцией охраны животного растительного мира, с Комитетом природных ресурсов охраны окружающей среды проводим совместные рейды и обеспечиваем охрану охотничьих угодий. Яшчэ адна з задач ляснічых у зімовы перыяд – арганізацыя спецыяльных падкормаў. Гэтым таксама карыстаюцца недабрасумленныя паляўнічыя. Яны высочваюць і страляюць звера прама ў месцах падкорму. Таму праверкі тут гомельскія леснікі праводзяць па некалькі разоў за дзень. Мікалай Кальсін, Алексей Каверын, Сергей Лукашук, тэлерадыёкампанія «Гомель».